Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, дарагія сябры. Сённяшні мой суразмоўца вельмі цікава раскажа пра сваё імя. Ён так сказаў: бацькі назвалі мяне Рагнедам, бо вельмі хацелі дачку. Так, Рагнед? Так, чакалі дзяўчынку, думалі, што народзіцца дачка, прыдумалі для яе цудоўнае імя Рагнеда у гонар полацкай князёўны. Атрымаўся хлопец. Так атрымалася, што мой тата вельмі цікавіцца гісторыяй, культурай, і ён вельмі сур'ёзна адносіцца да імёнаў. І калі ёсць імя Васіль, Васіліна, Алесь, Алеся, то чаму б не быць Рагнеда і Рагнед. І такім чынам я стаў адзіным на той час першым Рагнедам. А так як я нарадзіўся ў Магаданскай вобласці, на той час Савецкага Саюза, там не ведалі, якія імёны ў Беларусі. І мой тата, калі рэгістравалі імя, мой тата сказаў, што ў Беларусі это распаўсюджанае імя, рэгіструйце без праблем, і запісалі Рагнед. Рагнед Малахоўскі, пісьменнік. Нарадзіўся ў 1984 годзе ў сям'і беларускага мастака ў пасёлку Сяймчан Магаданскай вобласці ў Расіі. У 1987 годзе з бацькамі і старэйшым братам ён вярнуўся ў Нарачанскі край. У 2009 годзе скончыў факультэт фінансаў і банкаўскай справы Беларускага дзяржаўнага эканамічнага універсітэта. Працаваў у рэдакцыях часопісаў «Полымя», «Бярозка», «Маладосць», «Вожык», «Белая вежа». З'яўляецца сябрам Саюза пісьменнікаў Беларусі і працаваў у мінскім абласным аддзяленні гэтай грамадскай арганізацыі. Аўтар некалькіх кніг паэзіі. З 2006 года піша электронную музыку і займаецца фотамастацтвам. Зладзіў некалькі фотавыстаў у розных краінах, аматар лёгкай атлетыкі. Мікола Мятліцкі цябе першы раз убачыў. Он подумал, что в редакцию зашел агент по продажу. Ты пришел с заплечником, а у заплечнику лежали верши. Так, это 2002 год. Я пасля школы студентам быў толькі першага курса. Я прыйшоў у рэдакцыю часопіса «Полымя» са сваімі пачатковымі першымі вершамі. І я ўбачыў сур'ёзнага такога галоўнага рэдактара, які хутчэй за ўсё насцярожана адносіўся да свайго часу, каб яго не турбавалі па нейкіх дробязях. І я баяўся, што якраз такі магу стаць адной з такой дробязю сам. І Мікола Міхайлович мяне ўспрыняў адразу як чалавека, які не цікавіцца літаратурай, цікавіцца продажам нейкіх рэчаў. Але я хутка даў яму зразумець, што ўсё ж такі я пачынаючы творца, пачынаючы паэт. Вельмі цёпла мяне прынялі у рэдакцыях часопіса «Полымя», часопіса «Маладосць», паявіліся дэбюты. Пасля праз пару гадоў выйшла кніжка мая дэбютная мастацкай літаратуры. І такім чынам пачаўся шлях мой у, можна сказаць, вялікую літаратуру. Ты працаваў у «Полымі», ты ўзначальваў які аддзел там? Я ўзначальваў аддзел крытыкі і літаратуразнаўства. Я, ведаеце, калі шмат пішаш вершы, калі публікуешся, шмат выступаеш, то пачынаеш шмат чытаць калег сваіх, класікаў, цікавішся сучаснай літаратурай. І з'яўляюцца, скажем так, веды ў галіне літаратуразнаўства. І рэдакцыя часопіса «Полымя» палічыла, што я адпавядаю патрабаванням, каб узначаліць такі аддзел. Ты папрацаваў і ў іншых рэдакцыях, і ў мінскім абласным аддзяленні Саюза пісьменнікаў. Што рухала тваімі пераходамі, што рухала тваім жаданнем памяняць месца працы? Увогуле, нашы літаратурныя часопісы, яны адносіліся да холдынга «Выдавецкі дом «Звезда». Адказны сакратар «Маладосці» я быў, рэдактар аддзела у «Вожыку» я быў. Ведаеце, это ўсё побач, это ўсё блізка, это тыя самыя, можна сказаць, людзі, аўтары, і вельмі блізкая праца, і складанасцей не ўзнікае. Ты сёння рэдактар аддзела
паэзіі там ці рэдактар аддзела крытыкі літаратуразнаўства, ўсё роўна даводзіцца чытаць розныя жанры, даводзіцца вывучаць матэрыялы актуальныя на розныя тэмы і мець справу з творчымі людзьмі, якія пішуць у розных жанрах. То есть это, можна сказаць, рэдактар — это універсальны салдат. Ну вось все-таки фотосправай ты захапіўся, гэта цябе павабіла вот такая выяўленчая стыхія. Мой тата мастак, і я глядзеў на яго карціны. На жаль, іх не так і шмат, но мне вельмі падабаецца, як ён пісаў карціны. Але сам у сябе такой здольнасці я не адкрыў. Фотамастацтва мяне таксама вельмі прывабіла, асабліва калі у нас лічбавы час, это вельмі проста купіць хорошы апарат, і далей уже справа твайго мастацкага густу, твайго зроку, як ты можаш лавіць імгненні, як ты можаш стварыць кампазіцыю. Вось. І падабаецца фатаграфаваць пейзажы, дзяўчат, вось, людзей знакамітых, людзей сталага ўзросту, вось, значыць, такіх, дзе адчуваецца жыццёвы вопыт, мудрасць, глыбіня такая. Я люблю такія здымкі. Ведаеце, да сваіх фотаздымкаў я люблю пісаць вершы. Глядзіш на фота, з'яўляюцца вобразы, і это выліваецца у паэтычныя радкі. Магчыма, у будучым это будзе аб'яднана ў фотаальбомы з вершамі. Бо ўжо былі фотавыставы, дзе я фотаздымкі падпісваў вершамі. А электронная музыка? Электронная музыка — это адзін з накірункаў маёй творчасці, калі стамляешся ад фота ці ад паэзіі, адчуваеш, што можаш яшчэ нешта стварыць, і вось камп'ютары, значыць, электронныя сінтэзатары, інструменты дапамагаюць рэалізаваць свой нейкі патэнцыял музычны. Я люблю такія стылі, клубны стыль транс і меладычны інструментальны стыль чиллаут. А вершы? Вершы пішуцца? Вершы пішуцца, можа, не так часта, як хацелася б, але я не стараюся выціскаць сябе апошнія сілы, каб нешта напісаць, каб нешта стварыць. Стараюся вучыцца кіраваць сваім натхненнем. Не чакаць, калі яно прыйдзе, але знаходзіць тыя рэчы ў жыцці, якія дапамагаюць табе авалодаць натхненнем. Ну вось скажы, калі ласка, ты ўжо папрацаваў і ў аддзеле крытыкі, і маеш вялікі вопыт рэдактарскай работы. Як адрозніць хорошыя, цікавыя вершы, з якімі прыходзяць маладыя пачаткоўцы, ад таго, што ў прынцыпе называецца графаманія? Ведаеце, любы мастацкі твор, ён павінен кранаць душу, кранаць думкі, кранаць пачуцці. І калі давяраць этому свайму густу, то можна неяк спадзявацца, што ты правільна ацэніш той твор, які перад табой ляжыць. Канешне, это суб'ектыўна вельмі. Нельга на 100% сказаць, што ты адхіліў твор, табе не спадабаўся, то ён не спадабаецца іншым, што ён дрэнны. Так нельга. Я паказваў свае вершы розным рэдактарам, і хтосьці вызначаў адны вершы, хтосьці вызначаў другія вершы. Это суб'ектыўны падыход, але прафесіяналу ён усё ж можа паглядзець на твор з большай вышыні і не памыліцца, і ацаніць варта. У кожнага чалавека гэты густ, пра што ты гаворыш, гэта адчуванне паэзіі фарміруецца дзякуючы прачытанаму, дзякуючы нейкім кумірам. І хто для цябе былі такімі духоўнымі настаўнікамі ў літаратуры, ў паэзіі? Яшчэ ў школьныя гады я вельмі захапіўся творчасцю сучаснага беларускага паэта Мікола Касцюкевіч. Я прачытаў некалькі ягоных кніжак і проста сказаў: вау, хачу пісаць як ён, хачу быць падобным на яго. Пасля я сустрэўся з ім, паразмаўлялі, і ён мяне накіраваў, можна сказаць. А далей ужо я стаў сустракацца з больш вядомымі пісьменнікамі: Раіса Баравікова, Мікола Мятліцкі, Віктар Гардзей, Казімір Хамейша, Алесь Разанаў, Рыгор Барадулін. І гэта тыя людзі, якія сапраўды
сваёй творчасцю яны вельмі натхняюць, сваім падыходам адказным да справы. Я магу ганарыцца тым, што сапраўды жывеш у час, калі вакол цябе столькі класікаў, жывых класікаў, і это вельмі натхняе. Заняткі літаратуры – гэта праца над словам, гэта нейкая духоўная праца. А для некага гэта проста імгненне шчасця, імгненне натхнення. Што для цябе важней? Вот гэта штодзённае, ні дня без радка, ці вот калі нараджаецца верш? Я думаю, што ні дня без радка да мяне, да маёй творчасці гэта не падыходзіць. Душа, мозг накаплівае пачуцці, якія з табой кожны дзень цябе суправаджаюць, і это канцэнтрыруецца, акумулюецца, і пасля спакойна, это кладзецца на паперу, пасля это удасканальваецца, шліфуецца, абдумваецца глыбей. Але нельга забываць, што ўсё ж такі галоўнае, каб гэты твор захаранаў пачуцці, каб гэта было шчыра, каб гэта было цікава, каб гэта было актуальна. Наша кароткая пытанка такая: што значыць для цябе любіць сваё? Любіць людзей, якія вакол цябе. Я лічу, што галоўнае багацце, якое ёсць у нас, у беларусаў, гэта людзі. Не абавязкова это павінны быць калегі альбо сям'я, гэта могуць быць чужыя людзі, але сапраўды такіх людзей вакол цябе вельмі шмат, яны вартасныя. Якія 3 месцы, дзе, на твой погляд, варта пабываць кожнаму беларусу? Для мяне аднолькава хораша і ў ціхім лесе, на беразе ракі, альбо возера, альбо ў горадзе дзе-небудзь. Лічу, што проста трэба жыць у Беларусі і ведаць Беларусь, розную Беларусь. Беларусь вельмі розная ў розных кутках. І пабываць трэба як мага больш дзе. Ну вось ты нарадзіўся ў Магадане, а доўгі час дзяцінства і юнацтва прайшло на Нарачы. Вот што для цябе Нарач? Нарач – это моя радзіма, бо па мамінай лініі там яе ўсе продкі, там мае ўсе продкі атрымліваюцца. Таму Нарач у маёй душы, мая творчасць вельмі звязана з Нарачу, прысвечана Нарачы. Для мяне Нарач – это частинка мяне, і іншага ў мяне няма і не будзе. Скажы, калі ласка, калі пафантазіраваць, з якой бы выбітнай гістарычнай асобай ты хацеў бы сустрэцца і пагаварыць? Ёсць некалькі асоб такіх. Першае – гэта вялікі князь Вітаўт. Я б хацеў з ім пагаварыць пра дзяржаву, пра месца кожнага чалавека ў развіцці, ў стварэнні моцнай дзяржавы. Хацелася б сустрэцца з, на мою думку, самымі яркімі кампазітарамі беларускімі. Гэта Мулявін і Лучанок. На мою думку, это так. Пагаварыць з імі пра музыку, пагаварыць з імі пра музыку менавіта беларускую, з беларускай душой. І хацелася б пагаварыць з Максімам Танкам пра Нарач, пра яго Нарач, пра маю Нарач, пра нашу Нарач, пра літаратуру. А што ты зараз чытаеш і каго з сучасных беларускіх пісьменнікаў ты бы раіў пачытаць нашым тэлегледачам? Я вельмі захапляюся сучаснай беларускай літаратурай. Мне цікава менавіта моладзь, цікава назіраць, як адбываецца менавіта развіццё, якія новыя тэмы ўзнікаюць, якія новыя стылі і новыя падыходы да стварэння твораў мастацтва маладых. Каго варта пачытаць сучасных, это Ян Калайкоў, Мікола Адам, Наста Кудасава, Тацяна Сівец. Але варта памятаць і пра старэйшых людзей. Я ўжо называў Мікола Мятліцкага, Алеся Разанова, Максіма Танка. То есть это людзі, якіх сапраўды кожны беларус, кожны творца павінен прачытаць. Дзякуй. Ну што ж, я жадаю табе поспехаў, новых кніжак, усяго найлепшага. І нагадаю нашым тэлегледачам, што сённяшнім маім госцем, суразмоўцам быў Рагнет Малахоўскі, паэт, чалавек, які захапляецца многім у жыцці. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.